прывітанне мы зноку выпраўляемся ў традыцыйную вандроўку наперад у мінулае. Свае маршруты пракладваем ад сталіцы ў бок паўднёвых межаў. Яшчэ адна экспедыцыя на Любаншчыну ў пошуках узораў нашай супольнай беларускай культуры. Гэтым разам спыняемся ў вёсцы з красамоўным назовам Камуна. Калі яна была заснавана і чаму так называецца, я абавязкова даведаюся. Апроч таго, спаткаемся з тутэйшымі носьбітамі песенных традыцый. Запрашаем госці да нас у гэты светлы радасны час. Калі ласка, калі ласка. Камунараўская гасцінная земля рады вітаць дарагіх гасцей хлебам, солью. А ў садочку ды зялёненькім, а ў садочку ды весёленькім, ходзіць голуб ды з голубкаю, ходзіць голуб ды з голубкаю, а ў голуба да сізая голова, а ў голуба да сізая голова, а ў голубкі позолочаная. А ў садочку ды зялёненькім. Гэта песня «Карагод». Спявалі яе летам, ад пачатку лета і да канца ў любы час. Збіраліся дзяўчаты, жанчыны і выконвалі. Каб жана моя такая была, каб жана моя такая была, я бы з ёю і гадзец гатаваў, я бы з ёю і гадзец гатаваў, я бы з ёю і дзіця калыкаў, я бы з ёю і дзіця калыкаў. Гэты гурток мы заснавалі ў 2005 году. У нас у вёсцы есть много урочышчаў, наверное, 7 или 9, добрые, вот, коли посчитать, все называются они Королиха, Дертны, вот, Рунец, Чутки. Вот и решили Чутки. Ну, тут жил такие хуторан, да, Чутки. Ну, подумай, ну, может, был чулый такой человек. И вот эта назва нам господову была. Ой, Нарданье, тихо вода стояла, там Божая Маті Ісуса Христа купала. Гэта песня з рождественскага цыклу. У гэтых песнях народныя выканаўцы як бы ад сябе пераказваюць біблейскі сюжэт аб нараджэнні, аб муках Хрыста. І песні гэтага цыкла даволі папулярныя і выконваюцца якраз у час Раства. Ой, то не квяточак, то святое Рождество, что Нардані всему свету расцвело. Калісьці на гэтых месцах сярод мар'інскіх балот было ўсяго 17 хутароў. За балотамі на пясчанай выспе быў хутар Забалоцце, у якім дружнай сям'ёй жылі міхалені. На хутар у 1929 годзе перад самым Вялікаднем прыехала 1,5 тонка з дэмабілізаванымі чырвонаармейцамі Самарскай і Чынгарскай дывізій. Салдаты ўзяліся за асушэнне балотаў, асабліва за непраходнае Мар'інскае. Пра гэта, дарэчы, пісаў Янка Купала ў паэме «Над ракой Арэсай». Вясной з'явілася іх 7, свет новы будаваць, а восенню прыйшло яшчэ іх 75. Ой, казала маці, ой, казала маці, Боже милый, в то весело йдуть, а я не хотела, а я не хотела. Што ж, гэткім чынам сёння ў вёсцы Камуна Любанскага раёна нас сустракае фальклорны гурток «Чуткі». А як разглядела, а як разглядела, Боже милый, песенку запел. Такую веселу, Боже милый, як у той каблуч, як у той каблучек, як у той каблучек.
гэта траецкая русальная песня. У нас у Любанскім рэгіёне ёсць гэты абрад русальны тыдзень, калі праводзяць русалку па ўсёй вёсцы. Гэта дзяўчына, якую прыбіраюць у такі спецыяльны зялёны вянок, у кашулю вышытую. Праводзяць па ўсёй вёсцы, вядуць за вёску, у жыта або да вады, як у каторай вёсцы. І вот якраз цыкл гэтых траецкіх песень выконваецца ў гэты час. Калісьці яшчэ мы былі маладымі, малымі ребятамі бегалі, нашы бацькі собираліся на Тройцу. І ўсе ехалі у Дзяртны, это Нежин, Кутенко, Коммуна, иногда из Кузьмичей приезжали, значит, ехали у Дзяртны и там гуляли майорку. Папа мой делал специально такие полочки, чтобы можно было в магазин привезти и все это разложить по полочкам, чтобы люди купляли. Потом там значит, две машины подгоняли и робили сцену. На этой сцене выступали солдаты, приезжали всегда с духовым оркестром. Люди не могли в то время в церкви ходить и поклониться Господу. Вот они поклонялись именно вот этой майолке. Понимаете, вот и отмечали, вот именно эту Тройцу отмечали у Дзяртнах все. Жнивенские коники ночью жнут, а мне молоденькой спать не дают. Вы не жните, коники, спать пора, треба завтра раненько ехать со двора. Вы не жните, коники, спать пора, треба завтра раненько ехать со двора. Гэта песня хутчэй за ўсё аўтарская, але тэкст быў напісаны даволі даўно, і яна так удала фалькларызавалася. І мясцовыя жыхары адносяць яе да жніўнага цыклу, відаць, з-за вот тых тэм, якія гучаць у гэтай песні. Але з-за яе такой куплетнай формы відаць, што гэта ўсё-такі аўтарская песня. Хаця аўтара ўжо зараз мы знайсці не зможам. Будем тебе кланяться день при дни. У 1929 годзе пачалася будоўля першай камуны. Калгас, які ўзвялі армейцы, дагэтуль носіць імя беларускай ваеннай акругі. 7 лістапада, у дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, у камуну правялі электрычнае святло, першае на Любаншчыне. Напярэдадні Вялікай Айчыннай вайны тут пачаў працаваць клуб, дзе калгаснікі бавілі вольны час. Працавалі тэатральны, харавы, музычны гурткі, а таксама чытальня. За гаем зелененьким, там за гаем зелененьким, брала вдова Люда Женьки, брала вдова Люда Женьки. Вось так, апроч знаёмства з гісторыяй вёскі камуна, мы слухаем песні, якія захаваліся ў памяці тутэйшых жыхароў. Там Василька сено косить, тонкий голос переносит, тонкий голос переносит. Спецыяльна бытавая песня пра такі лёс юнака, які пакахаў удаву, але ў народнай тэрміналогіі, у народнай думцы нельга маладому хлопцу жаніцца на ўдаве. І вось гэты сюжэт даволі распаўсюджаны па Беларусі, вельмі часта сустракаецца, але ў дадзеным выпадку мясцовы варыянт тэксту і крышачку мясцовы варыянт мелодыі гэтай. Дазволь маці вдову браці, дазволь маці вдову браці, тады буду піць гуляці, тады буду піць гуляці. Не дозволю вдову браці, не дозволю вдову браці, яна буде чароваті,
самая старейшая жыхарка Анастасія Шарманова. Ёй 93 гады. Вось. Яна сама родом з наших мясцін. Яе сям'я Міхаліні жила на Забалотці. І вот уже калі заснавалася камуна, уже сталі асушэнне балот, вот сям'я пераехала сюды у колхоз, прынялі ў камуну. Ёй было 10 гадоў, і добра памятаю, як прыехаў Янка Купала, паэт, напісаць пра камуну. Яна даже праспявала ту прыпеўку, які спяваў Янка Купала. Яшчэ у нас много майстроў ёсць. У нас народны майстар Беларусі Галіна Сірецкая. У яе ў хаце стокі кветак, наверное, по ўсёй вёсцы не найти. Яна ўжо лаўрэат неадных конкурсаў. Ёсць у нас і Васіль Мігун, разьба па дрэву. Пры нашай установе наша народная майстэрня, мы гордимся ёй. Рано-ранько на зорке в ледоход провожала я любимого в поход. На кисете, на добро, не на беду, алым шелком шила, вышила звезду. Гэта аўтарскі тэкст, ну невядомы пакуль аўтар, вот, але вельмі так ложыцца на душу мясцовых вясковых выканаўцаў, таму што вельмі блізкая тэма вайны, недаўняй вайны Вялікай Атчыны, і Першай сусветнай вайны, і грамадзянскай вайны. І песні вот гэтыя ваенныя гучаць вельмі часта і ўспрымаюцца мясцовымі жыхарамі як свае родныя, нават калі гучаць яны на рускай мове. Немцами в далекие края огрела громом летняя пора. Пастухи угнали на зиму стада. Только мне от дорогого моего ни ответа, ни привета, ничего. Першае паселішча камунараў праіснавала нядоўга. 22 ліпеня 1941 года вёска была спаленая фашысцкімі карнікамі. З 209 будынкаў ад камуны засталося толькі 2 цагляныя – ФАП і сіласная вежа. Пасля вызвалення камуна паўстала нанова. У 1957 годзе камунараўскай сярэдняй школе надалі імя Янкі Купалы. Побач са школай знаходзіцца адзіны ў краіне музей меліярацыі. Непадалёк ад вёскі камуны расце дуб-асілак. Мясцовыя жыхары лічаць, што яму не менш за 300 гадоў. Таму ён несумненна быў сведкам асушэння Марынскага балота. Ну а мы працягваем даведацца, што ж спяваюць на святах удзельніцы фальклорнага гуртка «Чуткі». Ой, у бору сосна, ой, у бору сосна, Боже милый, только я Иисус. А на той же сосне, Боже милый, мой батюк на Троиц. Ой, он троит, ой, он троит, Боже милый, наша Бога Троиц. Зняси его, Боже, зняси его, Боже, Боже милый, нахожи небо. На корине боком, а на свете Бог. Гэта песня з цыклу траецкіх русальных песен, абходы вёскі. І што цікава, якраз у гэтай песні звучыць цікавы тэрмін «Ой, у бару сосны, а мой бацька творыць», якраз на сасне творыць. І калі чалавеку несведучаму, то можна падумаць, што ж ён там творыць. А вот тэрмін «тварыць» – гэта усталёўваць на дрэвах борці. Такія спецыяльныя калоды, у якіх сяліліся сем'і пчол, і вось такім чынам потым пчаляры збіралі мёд. Так што тварыць – это усталёўваць на дрэвах, на высокіх месцах борці. Мы отрадили вот Сергеем Выспарком русальную недельку, обряд русали, проводы русалок. Я в этом святе виконую роль жанчыны Маю, богини зеленины. Ось мы из наших вёсок собираем каждый гурт
и со своей русалкой. И проводим зимы розыгры. Вось, потом спеваем песни. И главное, что свято, это яечня, якую мы потом разом усе показываем, як пекчи давнину на гэтым костры. Вишневый сад, так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускал. Гэта лічыцца ў фалькларыстыцы, што гэта украінская песня, але яна фалькларызавалася на Беларусі, вельмі часта гучыць, і акрамя некалькіх слоў украінскіх, напрыклад, вот такіх як гарны, то, што ў Беларусі лічыцца прыгожа, хаця ў многіх рэгіёнах таксама ёсць гэта слова гарны. І песня любоўнага зместу, пазаабрадавая, спявалі яе, як кажуць, абы калі, у любы час і ў любых выпадках. Проснется мамонька моя, будет пытать, и где была, а ты ей дай таки ответ, який же гарний белый свет, весна и где красуня сен, а я красивее, весна и где красуня сен, а я красивее. Мама моя, ты уже стара, а я красива, молода. Я жить хочу, бо я люблю. Мама, не лай, донь. Фальклорны гурток «Чуткі» сёння радаваў не толькі сваіх землякоў, але і ўсіх гледачоў тэлепраграмы «Наперад у мінулае». Надышоў час з'язджаць з камуны. Вяртаемся ў Мінск. Даволі працяглы час мінуў з дня нашай вандроўкі па Любанскім раёне. І вось сёння тут у студыі гуказапісу мы ўжо будем назіраць за пераўвасабленнем народной песни. С радостью всех приветствую. Сегодня здесь, в студии звукозаписи, нам предстоит работа над народной песней «Вишневый сад». Создавать современный трек мы будем с моей коллегой и лауреатом республиканского музыкального радиоконкурса «Молодые таленты Беларуси» Кристина Светличная. Здравствуйте. Поехали. 2, 3. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў, додому я просилася. Первый раз я появилась на сцене на конкурсе «Стран Балтии СНГ». Я заняла первое место, но что самое интересное, мне никто не сказал, что это конкурс, потому что это был мой первый выход, и я абсолютно не волновалась, но все же результат оказался хорошим. Але першым трапіць на прафесійную сцэну Крысціна прайшла даволі сур'ёзную падрыхтоўку у тэатры эстраднага мастацтва «Каларыт». Пара узышла. Ага, супер. Стоп, да. Я знаю Кристину как очень хорошую вокалистку, поэтому аранжировку для нее сделал достаточно лиричной. Попробуй чуть помягче и подлиннее немножко фразы тянуть. Доню моя, не об тым рэч, где ты гуляла целую ночь, чаму расплетена коса. Я лауреат международных конкурсов, но моя самая главная награда – это то, что я стала лауреатом президентского фонда по поддержке талантливой молодежи. И, конечно же, что в 2008 году я стала победительницей детской новой волны, первой детской новой волны. Это, наверное, самое важное награда в моей жизни. Даволі прыемным падарункам за перамогу стаўся сертыфікат на ўдзел у дарослым конкурсе «Новая хваля» у якасці гостя. Бо з милым я прощалася. Очень приятно, когда человек готовится к записи и, кроме того, что выполняет мои просьбы, еще и предлагает что-то свое. В данном случае Кристина предложила много мелизмов, много бэк-вокалов. Я не удивлен, но это очень приятно. Ты сможешь спеть еще выше?
Ну, тоже с напором немножко. Я выбрала именно эту песню, потому что мне показалось, у нее очень глубокий такой смысл. Кристина, спасибо. Трек записан, ну а теперь вы можете оценить окончательный вариант. До встречи. Вишневый сад, там гарно цвів, там соловей каща летав, додому я просилася. Я хочу сказать вам огромное спасибо за то, что вы не даете нам забыть замечательные песни, которые делают замечательные аранжировщики, и из них получается что-то новое. Я надеюсь, для вас это тоже будет приятным подарком. Спасибо большое. Сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расцвецена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза.